моцаю усёй. Не скварыты золотые мне слушай, Маргаритня Господа лепшника пары. Слухайся ты Бога и шануй бацькоў, гэта дасць магчымасць больш пражыць гадкоў, гэта дасць магчымасць больш пражыць гадкоў. 6 прыцёл працуем, всё мы Господу, мы адпачываем, ходзім у царкву. Глухіх ад агня можна карасці забіваць, і супругам нельга здраду дапускаць, і супругам нельга здраду дапускаць. І нічога чужога нельга пажадаць, калі прыгнеся